Добрый дзень усім добрым людзям. Вось звычайна здаецца санвузел апошняга паверха у многакватэрнай забудове у горадзе Гародні. Так? І што мне тут больш за ўсё уразіла, гэта не вось гэтыя цудоўныя лічыльнікі Белцынер, а то, як зроблена разводка пасля лічыльнікаў. Тут чалавек стараўся і паставіў такія грабёнкі, дзе на кожнага карыстальніка вады ідзе свой кран, запорная арматура. Тут стаят таксама, бачыце, подпісы, куды яны ідзе на кухню, дзе там на ванну, дзе на біде, і тое самае на холодную воду. Усё вось такая вось разводышка. І кожнаму карыстальніку, кожнаму ідзе свая асобная труба, што гарачая, што холодная. Ну і зразумела сістэма выраўнення патэнцыялаў. Вось так выглядае у нас, дарэчы, санвузел, гэта душавая, гэта умывальнік і з таго боку як бы псевдобіде. Вось гэта пайшло на кухню. Там відаць пасудамыйка, на мойку, пральная машына, ну і гарачая вода на мыйку. Плюсы відавочныя, таму што мы можам отключить нашу любую посудину адсюль, не перекрывать на ўсё. Мінусы тут такие, ну, зразумела, по кошту мінусы будзе даражэй, чым звычайна. І тое, што гэтыя краны таксама каштуюць, будь здоров, яны, магчыма, тоже могуць ламацца, іх трэба абслугоўваць, і калі ён не будзе трымаць, трэба неяк яму рабіць замену, а як за гэтай сістэмай зрабіць, пакуль што не зразумела. Я такого першы раз ось бачу, чаму і зняў гэты ролик. Усім всяго добрага, без працечак, без прыгод на вашу 5-ю кропку.